Сёння ў Гомелі распачынаюцца 4-е абласныя свята-пакроўскія адукацыйныя чытанні. На гарадскім узроўні мерапрыемствы сёлета праходзяць у 15-ы раз. Тэма гучыць як свабода і адказнасць моладзі. У праграме семінары, канферэнцыі, выставы, круглыя сталы і дыскусійныя клубы. Разбірацца ў дзейсных спосабах фарміравання адказнасці ў маладога пакалення будуць прадстаўнікі органаў улады, установ адукацыі і духавенства. Нагадаем, першыя пакроўскія чытанні праходзілі на базе 67-й школы Гомеля. Удзел у іх прымала каля 200 чалавек. Часам адукацыйна-духоўнае мерапрыемства набыло статус гарадскога, а пазней і абласнога. Всего за 15 лет существования чтений приняло участие в их работе порядком 5000 человек. Планируется, что 15-е чтение, юбилейное, пройдут достаточно активно, и в них заявили участие 1000 человек. Падчас адкрыцця пакроўскіх чытанняў арганізатары адзначылі навучэнцаў гомельскіх школ і гімназіі, якія сталі пераможцамі і прызёрамі абласнога конкурсу відэаролікаў «Мой маральны выбар і будучыня».